Удзельнічаць могуць індывідуальныя прадпрымальнікі і суб'екты малога бізнесу з колькасцю работнікаў да 100 чалавек. Фонд прадстаўляе пазыку і лізінг. Максімальны памер дапамогі – 196 тысяч рублёў. Фінансаванне можа быць накіравана на набыццё нерухомасці, транспарту, абсталяванне інавацыйных тэхналогій. Ставка, под которую мы финансируем, 7% годовых. Это льготная ставка. Она предоставляется организациям, которые занимаются экспортом, либо производят импортозамещающую продукцию. И в течение реализации проекта готовы создать не менее новых 3 рабочих мест. У нас есть ряд оснований, которые являются отказом. Наиболее частые, так скажем, это убыток по основному виду деятельности организации, наличие отрицательных чистых активов. Прыём дакументаў на ўдзел у конкурсе до 17 красавіка. Разам з заяўкай неабходна прадставіць юрыдычныя і фінансавыя дакументы, а таксама бізнес-план.